ад прадзедаў спакон вякоў. Мне дасталася спадчына. Хоць песенку думку і выснуую можа, завусі я толька Янка купала. І ўсё так это і ўходзіць, і праходзіць, мне кажется, што, наверное, дуже не надо тыя вершыкі. Я адплаціў народу, чым моц мая магла. Свай спутаў на свабоду, з вас цёмры да святла. Для баткаўшына бедная, для упаўшых яе сілы. Складаў я ім пабедна сярод крыжоў магіл.